Вітаю! Сёння мы з вамі чытаем 108 сонет Уільяма Шекспіра спачатку па-беларуску ў перакладзе Владзіміра Дубоўкі, а потым на ангельскай мове. Ну і хочацца сказаць, што мы з вамі ўжо 108 разоў чытаем сонеты Шекспіра, пра яго любоў да свайго сябра. І кожны раз Шекспір, аўтар, знаходзіць новыя словы, новыя вобразы, і кожны яго сонет так ці інакш, але не падобны на іншыя. Недзе яны такія вельмі вясёлыя, мажорныя, другія сумныя. Але гэты сонет, як і все астатнія, яны прысвечаны сябру. Sweet boy, так звяртаецца да свайго сябра ў гэтым сонеце аўтар, але Уладзімір Дубоўка наўмысна перакладае і прысвячае гэты сонет каханай. Ну і хочацца сказаць, што мы без ніякіх складанасцяў можам прысвячаць гэтыя сонеты ці то да каханага, ці то да каханай. Усе яны вельмі і вельмі пасуюць. А зараз пачнем чытаць. Што б я ў памяці людской знайшоў, нескарыстанае табе на хвалу? Што новае сказаў бы пра любоў, каб і цябе найлепей праслаўляла? Нічога, пэўна, як у днях былых, калі мы толькі стрэліся з табою, любімая, гучыць з радкоў маіх на новы лад малітваю старою. Любоў адвечную і новую прытым не скрыўдзіць час і не закрые пылам. Лістом паперы стане ён рудым, каб запісы на ім свае рабіла. Што нам любоў дала ў першы раз, жыць будзе вечна, нават і без нас. І на англійскай мове. What's in the brain that ink may character, which has not figured to thee my true spirit? What's new to speak, what now to register, that may express my love, or thy dear merit? Nothing, sweet boy, but yet like prayers divine, I must each day say all the very same, counting no old sin old, thou mine, I thine, even as when first I hallowed thy fair name. So that eternal love, in love's fresh case, weighs not the dust and injury of age, nor gives to necessary wrinkles place, but makes antiquity for aye his page, finding the first conceit of love their bread, where time and outward form would show it dead.